Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. На парадку дня развіццё рэгіёну. Дзмітрый Алейнікаў сустрэўся з калектывам «Беларуснафты». Вяртаць землі ў сельгасабарот і павышаць ураджайнасць. Лельчыцкі раён адзін з лідараў па ўзроўні меліярацыі. Піца, бургер ці дранікі: у школах тэсціруюць эксперыментальнае меню. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Увага патэнцыялу рэгіёну. Дзмітрый Алейнікаў сустрэўся з калектывам вытворчага аб'яднання «Беларуснафта». Па онлайн-сувязі да размовы далучыліся некалькі сотняў работнікаў прадпрыемства. Моцныя рэгіёны — прыярытэт сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны. Дзмітрый Алейнікаў акцэнтаваў увагу на тым, што комплексны падыход да дабрабыту насельніцтва, раўнамернае развіццё тэрыторый, недапушчэнне разрыву паміж горадам і вёскай, сталіцай і рэгіёнамі — асноўныя задачы ўнутранай палітыкі краіны. Эканоміка рэгіёну з кожным годам прыбаўляе, і ў нафтавай галіны важкі ўклад. В нашей компании 63 вида экономической деятельности. У нас абсолютно оцифрованы все виды бизнеса, от цифрового месторождения до управленческих принятия решений и автоматизированных программ. И в данном случае мы, конечно же, внедряем программы импортозамещения как в нефтесервисе, в сырье, в оборудовании, так и в агропромышленном комплексе. Мы уже спокойно реагируем на такие должности ведения, как агрокибернетика. И для нас это самостоятельный вид бизнеса. Пасля асноўнага дакладу сустрэча працягнулася ў фармаце адкрытага дыялогу. Удзельнікаў цікавіла роля Гомельшчыны ў сацыяльна-эканамічным развіцці краіны, добраўпарадкаванне рэгіёна і эфектыўнасць прафарыентацыі. Сегодня состоялась интересная встреча с заместителем председателя областного исполнительного комитета, и действительно затронуты важные аспекты как социальной, так и молодежной политики. Намного было доведено, что уже сделано в этом направлении и что же нас ждет. Встреча позволила задать интересующие нас вопросы молодежи, и как раз-таки это и есть ценность открытого диалога. Ход спраў у рэгіёне не павінен быць за заслонай таямніцы. Менавіта гэтую мэту і ставяць інфармацыйна-прапагандысцкія групы на чале з кіруючымі асобамі. Адкрытая размова дазваляе даведацца пра рэальную абстаноўку і атрымаць самую поўную інфармацыю. Хто можа выкупіць арэнднае жыллё і пры якіх умовах? Адразу некалькі пытанняў па гэтай тэме адрасавалі жыхары рэгіёну Руслану Пархамовічу на прыёме ў Вечцы. Агучваліся і зямельныя спрэчкі. Аб хвалюючых пытаннях і шляхах іх вырашэння раскажа Тацяна Пеменёнкава. Не хачу ў вялікі горад, душа жадае жыць у Вечцы. Для Ксеніі Несцярэнка гэта крык душы. Жанчына больш за 10 гадоў адпрацавала ў мясцовай бальніцы, столькі ж і пражыла ў арэнднай кватэры. За гэты час, кажа, прыкіпела да мясцовасці і зрабіла ўсё пад сябе. Хотелось бы просто какое-то жилье свое приобрести. И ну, так получилось, что появилась возможность выкупить вот это арендное жилье. Загвоздка в том, что по документам необходимо, чтобы я была в списке людей, которые более востребованных профессий, так, но там с учетом некоторых моментов, ну, появилась такая загвоздка, что там некоторых профессий не оказалось. Ксенія Несцярэнка — ўрач-отарыналарынголаг, адзіны падобны спецыяліст у Вечцы. Памочнік прэзідэнта дае даручэнне кіраўніку раёна разабрацца ў сітуацыі з улікам запатрабаванасці спецыяльнасці і пасля гэтага прыняць рашэнне. Все нюансы были разъяснены. Сейчас требуется характеристика и ходатайство от нанимателя по поводу первоочередности профессии. И Ветковским райисполкомом в течение полугодия будет скорректирован перечень данных профессий первоочередных и предоставлено жилье к выкупу. Жыхар Уваравічаў таксама жадае атрымаць ва ўласнасць дом, у якім пражывае. Неаднаразова мужчына звяртаўся ва ўсе кампетэнтныя інстанцыі, але адказ атрымліваў незадавальняючы. Справа ў тым, што па дзеючых заканадаўчых актах ён не мае такога права. Мужчына лічыць, што яго пытанне можа вырашыць прэзідэнт краіны. Учитывая то, что, значит, вы и написали обращение, услышал я, что, значит, вы видите порядок передачи этого жилья в собственность через обращение к главе государства. Да. Все. Значит, мы, соответственно, собираем документы, проверяем возможность. Райисполком тогда дает оценку, может, не может, и потом тогда проинформируем вас. Таксама ўзнімаліся тэмы ўзаконьвання гаспадарчых пабудоў, адлову безнаглядных жывёл і медыцыны. Па ўсіх пытаннях дадзеныя тлумачэнні. Кожны атрымае афіцыйны адказ. Таццяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Паляпшэнне уласцівасцей земляў, павышэнне іх прадукцыйнасці і абарона ад дэградацыі. У Лельчыцкім раёне адзін з самых высокіх у рэгіёне ўзроўняў меліярацыі. Закранута каля 70% земляў. Сюды ўваходзяць стварэнне новых каналаў, тэхабслугоўванне існуючых, а таксама падрыхтоўка глебы. Падрабязнасці ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў. Меліярацыйнае збудаванне ў раёне на кантролі Лельчыцкага ПМС. Тут займаюцца ўладкаваннем каналаў, іх ачысткай, а таксама працай з асушанай глебай. Мэта — падтрымліваць на землях аптымальны водны рэжым і, як следства, далучаць іх у сельгасабарот. В 2025 году мы ввели два объекта реконструкции, 1083 гектара и 652 гектара культуртехнические работы. Мы сейчас выполняем на двух объектах культуртехнические работы, культуртехника, мелиоративная система Липляны и мелиоративная система Заболоти. У парадак прывядуць кожны гектар. Аб'екты плануюць здаць у красавіку, каб гаспадаркі паспелі да сяўбы. Ужо добраўпарадкаваныя плошчы застаюцца на кантролі і абслугоўванні. Вынікі меліярацыі 2025 пакажа сёлетняя ураджайнасць зерневых. За пятилетку всего реконструкция и культуртехническая работа — это, ну, 1500 гектар было сделано. За прошлый год только 600, 650, можно сказать так, где-то. Помогает, и это увеличит урожайность практически в два раза. С кукурузой мы добавили за прошлый год к 24-му 2700 тонн зерна. Меліярацыя зямель — адзін з пунктаў праграмы развіцця прыпяцкага Палесся. Яна распаўсюджваецца на пяць раёнаў Гомельшчыны. Асноўная мэта мерапрыемства — вярнуць да жыцця і павялічыць даходнасць земляў, якія не выкарыстоўваліся. Эфектыўнасць рэалізацыі палажэнняў праграмы на месцы ацаніў Міхаіл Русы. Была подготовлена программа, 5 районов Гомельщины и 4 Брестчины. По итогу планируется к 30 году, это реально просчитано, эти регионы произведут и продадут миллион тонн молока, произведут более миллиона тонн зерна с кукурузой. Немаловажно, что 100 тысяч тонн мяса говядины. Амаль 40% сельгасугоддзяў у Беларусі, землі на якіх праведзена меліярацыя. Іх стан знаходзіцца на пастаянным кантролі прэзідэнта. Прывесці зямлю ў парадак — значыць захаваць яе патэнцыял і харчовую бяспеку. Алеся Федарцова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Памочнік міністра абароны па ідэалагічнай рабоце ва ўзброеных сілах, начальнік Галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы Міністэрства абароны генерал-майор Леанід Касінскі прыняў удзел у адкрытым дыялогу з актывам Гомельскай вобласці. У ходзе мерапрыемства абмяркоўваліся актуальныя пытанні захавання нацыянальнай бяспекі і ваенна-палітычнага становішча ў краіне і свеце, а таксама асаблівасці інфармацыйнай работы. Генерал-майор адзначыў важнасць і неабходнасць кансалідацыі нацыянальнага інфармацыйнага поля ў справе супрацьдзеяння сучасным выклікам і пагрозам. Леанід Касінскі адзначыў: «Наша з вамі справа — зброя асаблівага роду. Сёння слова можа мець разбуральную сілу. За мір выступаюць усе жыхары нашай краіны. Яны імкнуцца захаваць спакой і дабрабыт у роднай Беларусі. Тыя, хто стаіць на ахове інфармацыйнай бяспекі, таксама адказна ставяцца да выканання сваіх абавязкаў і трымаюць абарону, абвяргаючы фэйкі і несапраўдныя факты». Таксама памочнік міністра абароны нагадаў пра галоўнае прызначэнне беларускай арміі. Вайскоўцы гатовыя ў любую хвіліну абараніць Беларусь. Нашы ўзброеныя сілы — армія міру, і наша галоўная задача — гэты мір захаваць, адзначыў Леанід Касінскі. Працягваем выпуск. Колькасць дзяцей, пацярпелых ад распусных дзеянняў, у мінулым годзе ў параўнанні з 2024 вырасла практычна ў тры разы. Большасць злачынстваў у адносінах да непаўналетніх адбываецца ў інтэрнэце. Маньякі не вартуюць ахвяр у кустах. Яны знаходзяць іх у месенджерах і сацыяльных сетках і прадстаўляюцца аднагодкамі. А затым схіляюць дзяцей да інтымнай перапіскі і сустрэч. У групе рызыкі дзяўчынкі ад 14 да 17 гадоў. Звычайна падлеткі. Не распавядаюць пра гэта бацькам. Большасць злачынстваў праваахоўнікі выяўляюць самастойна. По результатам этого совещания будут приняты меры, в том числе по комплектованию социально-педагогических служб учреждений образования. Кроме того, будут проведены мониторинги в семьях, где детей воспитывают либо одинокий отец, либо в семьях, где проживают дети с отчимами, либо с жителями матерей. В связи с тем, что вступили изменения в силу в закон о правах ребенка, будут проведены дополнительные мероприятия профилактические в учреждениях образования, где будет обращено внимание, что на родителей возложена обязанность обеспечить безопасность своих детей в сети интернет. Профільныя службы адкарэктуюць планы работы. Задача — узмацніць прафілактыку і зрабіць абарону дзяцей ад злачынных замахаў абсалютным прыярытэтам. З пачатку гэтага года ў рэгіёне ад знешніх прычын загінула пяцёра непаўналетніх. Трагічная статыстыка стала галоўнай падставай для экстранага звароту да бацькоў і ўзмацнення прафілактычных мер. У сувязі з надыходам школьных канікулаў прадстаўнікі ведомстваў акцэнтуюць увагу на зонах павышанай небяспекі для дзяцей. Гэта чыгунка, адкрытыя вокны, вадаёмы. Да траўміравання прыводзіць таксама неасцярожнае абыходжанне з агнём і электрапрыборамі. Наша главная задача — еще раз заострить внимание наших уважаемых родителей на то, что каникулы – это не только пора для отдыха. Мы хотели бы, чтобы это был полезный отдых. Но больше всего нас волнует безопасность, потому что весенняя пора – это таяние льда. И больше всего мы, конечно, будем обращать внимание на нахождение наших несовершеннолетних возле водоемов, ну и также поведение на дорогах. Супрацоўнікі міліцыі ладзяць дадатковыя прафілактычныя рэйды, надаюць увагу падлеткам, якія стаяць на ўліку. Спецыялісты заклікаюць дарослых не пакідаць дзяцей без нагляду і максімальна далучаць іх у бяспечную занятасць падчас канікулаў. Фрыкасэ, бургер ці дранікі: ў школах Беларусі тэсціруюць эксперыментальнае меню. Нагадаю, кулінарныя даследаванні такога роду пачалі праводзіць яшчэ ў 2023 годзе. У кастрычніку мінулага года прэзідэнт Аляксандр Лукашэнка у час нарады з кіраўніцтвам Савета міністраў запатрабаваў прадоўжыць навядзенне парадку ў арганізацыі школьнага харчавання. Адно з распараджэнняў кіраўніка дзяржавы: школьныя сняданкі і абеды не павінны сыходзіць у адходы, а значыць, гатаваць трэба так, каб дзеці елі з задавальненнем. У лік эксперыментальных трапіла і 74-я сярэдняя школа Гомеля. Ірына Драбышэўская раскажа падрабязнасці. Ребят, приятного аппетита! Как вам сегодня блюдо? Очень вкусно. Вон, все на высшем уровне. Как дома, даже вкуснее. Да, очень сытно. Але лепшы камплімент повару пасля сытнага абеду — гэта чыстая талерка. Бо калі ўсё з'едзена, то было смачна, і да таго ж гэта эканомна. А значыць, задача па зніжэнні працэнта харчовых адходаў будзе выканана. На гэта зараз арыентаваны ўсе беларускія школы. Трэці год у эксперыменце ўдзельнічае гомельская 74 і ўжо ўнесла свой уклад у распрацоўку рэспубліканскіх кулінарных тэхналогій. Более 50 блюд было включено в технологические карты. Вот, и школы не только города, но и республики пользовались нашими технологическими картами. Сейчас мы стараемся для себя сделать следующее. Мы хотим минимизировать отходы, и для этого стараемся приготовить вкусно, по-домашнему. Замест звычайнай катлеты — аўтарская. У школьным меню сёння таксама нязменны лідар — шашлык. А на кухні між тым рыхтуюць сюрпрыз. Аб ім пакуль ведаюць толькі мясцовыя працаўнікі. Наши ребята уже попробовали пиццу, которые сказали: «Ура, быть этому блюду». А мы сейчас готовим современные блюда, хот-доги для наших детей, но это для них пока остается сюрпризом. Сегодня на обед у нас наше фирменное блюдо «Мак и я», биточек куриный с сыром. Название ближе к бургерам, но у нас все натуральное, готовится из мякоти птицы, сами производим, сами формуем, сами панируем, никаких добавок. Для 74-й составлен цикличный рацион с учетом вкусовых предпочтений, с учетом килокалорий и денежных норм. Мы старались учесть вкусовые предпочтения учащихся. В тандеме работаем с учреждением образования, которое проводит анкетирование учащихся. Мы анализируем процент отходов и меняем блюда. Подходим к процессу творчески. Пазіцыі ў меню мяняюцца штодзень. Далейшы лёс стравы вырашаюць школьнікі шляхам анкетнага галасавання. Пасля сытнага абеду старшакласніца Аліна ўжо гатова вынесці свой кулінарны вердыкт. Например, и то, что нам давали. Я ставлю нравится или не нравится. Каждый, получается, день нам сбрасывают анкету, и вот мы можем проголосовать, понравилось нам то или иное блюдо. И вот по результатам этого анкетирования, получается, блюдо вот больше всего набрало голосов, те блюда нам чаще и дают. Питание в нашей школе достаточно разнообразное, и вот этот вот проект помогает его еще шире разнообразить, добавить продукты, которые больше нравятся детям. У кулінарным паядынку стравы айчынныя і, так бы мовіць, заморскія. Па выніках выпрабаванняў рызота, кашы і булгур сышлі ў адстаўку. Французская фрыкасэ, магчыма, з'явіцца зноў. У лідарах піца і беларуская бульба, дранікі, бабка і бабуліны бліны ў школьных фаварытах. Дарэчы, шкоднаму картофельнаму фастфуду мясцовыя кухары знайшлі здаровую альтэрнатыву. Готовится в парокоматоме. Оно полезное, вкусное, но по вкусовым качествам и вкусу не отличается от картошки фри. Детям очень нравится. Між тым, на школьнай кухні на фоне эксперыменту запанавала сусветнае адзінства. Класіка італьянскай, беларускай і амерыканскай кулінарыі нашым школьнікам даспадобы. А вось арганізатараў праекта радуе вынік. Адходаў на кухні сапраўды стала менш. Ірына Драбышэўская, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». І да навінаў кампаній. Пачатак веласезону ў Гомелі адзначыўся важнай падзеяй для аматараў актыўнага адпачынку. Па вуліцы Фрунзе 4 адкрылася фірмовая крама мотавелазавода. Брэнд з шматгадовай гісторыяй прадстаўлены ў новым фармаце. Сучасны дызайн, актуальныя мадэлі і максімальна даступныя умовы пакупкі. Пра тое, чым завод гатовы здзівіць гамяльчан і якія бонусы чакаюць першых пакупнікоў, у нашым сюжэце. Красная лента перерезана, и первые посетители спешат оценить масштаб новой торговой площадки. Магазин на Фрунзе стал воплощением обновленной стратегии предприятия. Богатая история бренда встречается с современными технологиями. Широкий ассортимент от детских велосипедов до горных, мототехника, мопеды и скутеры. Работа напрямую с заводом конечного потребителя в первую очередь обезопашивает по качеству продукта выпускаемого. Это качество обслуживания, качество самих комплектующих. Ну и всегда хотелось бы иметь обратную связь от конечного потребителя непосредственно у себя на предприятии. Сделать покупку доступной помогает государственная поддержка. В новом магазине покупатели могут воспользоваться кредитной программой «Народные товары» от Беларусьбанка. Фиксированная процентная ставка всего 4% годовых на весь ассортимент. Отличная возможность обновить транспорт для всей семьи без существенной нагрузки на бюджет. Поддержка отечественного производителя – это одно из приоритетных направлений нашего государства. Надеюсь, что открытие данного магазина будет способствовать росту товарооборота и удельному весу продаж товаров отечественного производства в нашей области. Огромный выбор моделей на любой вкус и возможность провести тест-драйв прямо перед покупкой делают фирменный магазин местом, куда хочется возвращаться. Торговая точка мотовелозавода официально начала свою работу и сразу приняла покупателей. Живой интерес и первые оформленные чеки наглядно демонстрируют: качественная отечественная техника по-прежнему остается фаворитом у жителей региона, а удобная локация и высокий уровень сервиса делают покупку вдвойне приятной. Я ждал открытия магазина, знал в интернете, услышал, что будет открытие 20-го. И целенаправленно нашел, чтобы купить именно такой мотоцикл. И именно в таком цвете, потому что, ну, тяжело найти такой цвет. Вот так и удача мне улыбнулась. Праздник в честь открытия продолжается только 3 дня с 20 по 22 марта. В магазине действует специальная акция: скидка 20% на велосипеды всех моделей и 10% на весь мотоциклетный ряд. Фирменный магазин «Мото-велозавод» на Фрунзе 4 ждет своих покупателей. Встречайте весну на новых колесах. Виктория Шахворостова, Анна Кустачева, Владислав Козлов. Телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто, в студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Лоеве невинная забава обернулась возбуждением уголовного дела. В начале февраля местная жительница взяла в руки пневматический пистолет. Локацию для проверки своих навыков стрельбы выбрала на центральной улице населенного пункта. Случайной мишенью оказался припаркованный рядом автомобиль. В иномарку угодили 5 пуль. В результате такого обстрела повреждения получили стекла и лакокрасочное покрытие. Правоохранители изъяли оружие и направили его в управление Государственного комитета судебных экспертиз по Гомельской области для проведения судебной баллистической экспертизы. Эксперты определили, что объект изготовлен заводским способом, является пневматическим газобаллонным пистолетом, предназначенным для стрельбы с использованием сферических пуль к газобаллонному пневматическому оружию калибра 4,5 мм, которое относится к конструктивно схожему с пневматическим оружием изделию. В отношении фигурантки возбуждено уголовное дело по части 1 статьи 339 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Судебные эксперты напоминают, что любое пневматическое оружие является источником повышенной опасности. Его можно применять только в законных целях. Даже легкая до 3 джоулей пневматика может причинить серьезное телесное повреждение. В Гомельском районе мужчина погиб при пожаре. Возгорание жилого дома зарегистрировано в деревне Песочная Буда. По прибытии жилой дом и часть кровли хозяйственной постройки горели открытым пламенем. При проведении разведки на диване в жилой комнате работники МЧС обнаружили погибшего хозяина дома. Спасатели ликвидировали пожар. В результате уничтожены кровля, потолочное перекрытие и имущество в доме. Повреждены стена и кровля в хозяйственной постройке. Причина происшествия устанавливается. Рассматриваемая версия – неосторожное обращение с огнем при курении. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки, исключите курение в постели. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который при возникновении задымления подаст громкий звуковой сигнал и предупредит об опасности. Работники МЧС спасли двух пенсионеров на пожаре в Калинковичах. Возгорание произошло в квартире двухэтажного жилого дома по улице Мира. Хозяйка и проживающий с ней мужчина с отравлением продуктами горения госпитализированы. Причина пожара устанавливается. В Рогачевском районе женщина отравилась угарным газом. Инцидент произошел в агрогородке Журавичи. После растопки печи дым заполнил комнату, и пострадавшая почувствовала недомогание. С отравлением она госпитализирована. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Любовь Пилипенко завоевала золото чемпионата мира по лыжной акробатике среди спортсменов не старше 20 лет. В финале белоруска набрала 83,47 балла и одержала победу. Ранее в нынешнем сезоне Пилипенко стала чемпионкой страны, победила на этапе Кубка Европы и взяла 2 серебра на Кубке чемпионов в Ярославской области. Удачно выступил на чемпионате мира по лыжной акробатике и Владислав Вознюк. Финальную шестерку белорус пробился с четвертым результатом. В решающей попытке Вознюк получил за свой прыжок 92 балла и завоевал бронзу. Белорусская теннисистка Александра Соснович не сумела выйти во второй раунд турнира WTA 1000 в американском Майами. В поединке 1/64 финала она уступила испанке Пауле Бадоси 5-7, 3-6. Встреча продолжалась 1 час 50 минут. В Москве стартовал третий этап международного турнира по современному пятиборью «Кубок Павла Леднева» с участием спортсменов из Беларуси и России. Программу соревнований открыли полуфиналы у женщин. На старт вышли 34 девушки, которые были разделены на две подгруппы. В первом полуфинале Анастасия Малашинока, Мария Гнечик, Ирина Николаева и Вера Хаткевич финишировали на местах с 5 по 8. Дальше прошли 9 лучших спортсменок. Победу во второй группе одержала белоруска Виолетта Гуреева. Также проходные строчки заняли Милана Певец и Ксения Баранова. Спортсмены Гомельской области завоевали первое общекомандное место на первенстве страны по вольной борьбе среди юношей 2009-2010 годов рождения. В их активе 9 медалей, среди которых 4 золота. На высшую ступень пьедестала поднимались Иван Острейко, Алексей Домарацкий, Тимур Мирзаев и Михаил Чепок.